Вас вітае служба інфармацыі тэлерадыёкампаніі «Гомель». У студыі працуе Ганна Кустачова. Глядзіце ў гэтым выпуску. Задача для 8 сакавіка. Разгледжаны шляхі развіцця аднаго з буйнейшых прадпрыемстваў швейнай галіны. Перспектыўныя кадры ў арганізацыі аховы здароўя Гомельскай вобласці прыбудзе больш урачоў. Аперацыя «Нераст». За амаль 2 месяцы на вадаёмах Гомельшчыны затрыманы каля 60 браканьераў. А зараз аб гэтым і іншым больш падрабязна. Вытрымаць канкурэнцыю і выйсці на новыя знешнія рынкі. Сёння ў Гомелі абмеркавалі шляхі развіцця прадпрыемства 8 сакавіка. У выязной нарадзе прынялі ўдзел старшыня аблвыканкама Іван Крупко, старшыня канцэрна «Беллегпрам» Тацяна Лугіна і памочнік прэзідэнта, інспектар па Гомельскай вобласці Руслан Пархамович. На прадпрыемстве кіраўнікі не толькі азнаёміліся з поўным цыклам вытворчасці, але і акрэслілі задачы, якія неабходна вырашаць у бліжэйшай перспектыве. Галоўнае — вытрымаць канкурэнцыю на ўнутраным рынку і знайсці магчымасці выхаду на новыя знешнія рынкі. Апрача таго, закранутае пытанне аптымізацыі інфраструктуры акцыянернага таварыства і закупкі сыравіны, неабходнай для вытворчасці. 8 сакавіка — адно з шасці прадпрыемстваў швейнай галіны, якія працуюць у Гомельскай вобласці. Сёлета ў арганізацыі аховы здароўя Гомельшчыны прыбудзе больш урачоў. 80% з іх папоўняць медыцынскія шэрагі ў розных, у тым ліку далёкіх раёнах рэгіёна. З будучымі маладымі спецыялістамі сустрэліся нашы карэспандэнты. Даніил Ляхоўчанка — выпускнік Гомельскага медуніверсітэта, актыўны ўдзельнік алімпіяд і выдатнік вучобы. У якасці профіля малады чалавек абраў для сябе шлях траўматолага-артапеда і актыўна практыкуецца ў накірунку. Літаральна праз пару месяцаў ён папоўніць штат Мазырскай гарадской бальніцы. Я считаю, что благодаря знаниям и навыкам, полученным на базе интернатуры, я могу повысить качество оказания медицинской помощи города Мозыря и Мозырского района. Калега Данііла па цэху — будучы анестэзіёлаг-рэаніматолаг Анастасія Ярахно. Дзяўчына праходзіць інтэрнатуру на базе бальніцы хуткай меддапамогі і прымае актыўны ўдзел у маніпуляцыях. Якасная практычная падрыхтоўка — добрая падмога для адаптацыі на першым працоўным месцы. Когда я узнала, что еду на отработку в город Хойники, именно врачом-анестезиологом-реаниматологом, я была очень рада, потому что в этой профессии я была заинтересована. Я держу связь с будущим нанимателем, то есть главврачом Хойницкой центральной районной больницы, и при переезде мне пообещали арендное жилье, материальную поддержку как молодому специалисту. Ощущение, что меня там ждут, есть, безусловно. Перспектыва пераехаць на перыферыю маладых і амбіцыйных не палохае і не залежыць ад сямейнага статуса. Будучы педыятр Вячаслаў Шык пачне весці прыём маленькіх пацыентаў у Добрушы ўжо гэтым летам. Разам з ім пераедзе і жонка інтэрна. Мы вообще распределены вместе с моей супругой. Она врачом общей практики, я врачом-педиатром. Мы в целом довольны более чем. Хороший город, красивый город. Уже там был в командировке в прошлом месяце как раз-таки. Коллектив принял отлично, все великолепно, никаких жалоб. На месцы маладым спецыялістам прадастаўляюць жыллё, працоўныя і сацыяльныя гарантыі. Прыемны бонус — праходжанне стажыровак на самых высокіх узроўнях, сістэма настаўніцтва і магчымасць атрымання дадатковай кваліфікацыі. Асабліва чакаюць на месцах педыятраў, стаматолагаў і хірургаў. У меня папа, он врач общей практики, и смотря вот на его работу, как вот он всем этим занимается, мне тоже вот все эти истории, мне тоже захотелось именно связать свою жизнь с медициной. Она интересна тем, что это не только ты развиваешь свои какие-то профессиональные навыки, изучаешь что-то новое, но и плюс ты помогаешь людям. Это огромный бонус. Имеющийся кадровый потенциал позволяет обеспечить доступность медицинской помощи. Действенной мерой по закреплению кадров является целевая подготовка. И в этой связи в текущем году увеличены цифры приема на условиях целевой подготовки и составили 80% от бюджетных мест набора в медицинские университеты. Главным управлением по здравоохранению Гомельского облсполкома совместно с горисполкомами и непосредственной координацией облсполкома на всех уровнях принимаются меры по закреплению медицинских кадров на местах и предупреждению их оттока из системы. На дадзены момант укамплектаванасць устаноў аховы здароўя Гомельшчыны ўрачамі па занятых пасадах складае 97,6%. Сёлета ў арганізацыі вобласці прыбудуць яшчэ каля 260 спецыялістаў. Пакуль выпускнікі заканчваюць інтэрнатуру і чакаюць выніковы экзамен. Да месцаў накіравання яны прыбудуць да 1 жніўня. Алеся Заяц, Ігар Марышчанка, тэлерадыёкампанія «Гомель». Сёлета на Гомельшчыне цэнтралізаваны экзамен вытрымаюць больш за 8 тысяч навучэнцаў. Новая сістэма выніковай атэстацыі для 11-класнікаў у Беларусі рэалізуецца трэці год запар. У адрозненне ад традыцыйнай сістэмы, калі выпускнікі здавалі экзамены ў сваіх школах, цэнтралізаваны экзамен праводзіцца ў спецыяльна абсталяваных пунктах тэсціравання, размешчаных у вышэйшых установах адукацыі ці вызначаных школах. У гэтым навучальным годзе першы цэнтралізаваны экзамен адбудзецца 26 мая. Выпускные вечера состоятся 13 июня. В принципе, в этом году итоговая аттестация и выпускные экзамены, новых каких-то моментов. Вот в прошлом году мы, скажем, перешли этот рубеж нововведений. В этом году мы работаем по формуле прошлого года. У рамках ЦЭ школьнікі здаюць два абавязковыя экзамены: рускую або беларускую мову на выбар, а таксама профільны прадмет, які адпавядае будучай спецыяльнасці. Самым папулярным выбарам выпускнікоў 2025 стала руская мова, матэматыка і грамадазнаўства. Маштабнымі акцыямі і разнастайнымі культурнымі падзеямі сустракаюць у Беларусі Міжнародны дзень сям'і. У фармаце рознабаковага дыялогу і ўзаемных зносін у Гомелі адбылася дыялогавая пляцоўка, прымеркаваная да Дня сям'і. Удзельнікамі сталі прадстаўнікі ўсіх суб'ектаў прафілактыкі, пракуратуры і Міністэрства адукацыі. Галоўны тэзіс дзяржаўнай сямейнай палітыкі: кожнае дзіця павінна жыць у сям'і. Сёння ў Беларусі каля 15,5 тысяч дзяцей-сірот і дзяцей, якія засталіся без апекі бацькоў. Але кожны дзень робіцца ўсё, каб як мага больш непаўналетніх знайшлі сваю сям'ю. У краіне функцыянуе больш за 280 дзіцячых дамоў сямейнага тыпу, дзе на выхаванні знаходзіцца 2000 дзяцей. В Республике Беларусь у нас созданы все условия для того, чтобы дети не жили в интернатных учреждениях, а получали семейное воспитание в других замещающих семьях. И на сегодняшний день у нас уже почти 90% детей, сирот и детей, оставшихся без попечения родителей по каким-либо причинам, живут в замещающих семьях. Это детские дома семейного типа, это приемные семьи, это опекунские семьи. Конечно же, в приоритете у нас национальное усыновление как самая основная форма семейного устройства. Сям'я для беларусаў — гэта не толькі крыніца падтрымкі і клопату, але і аснова, на якой будуецца будучыня краіны. Павага, спачуванне, адказнасць, салідарнасць, патрыятызм і гістарычная памяць. Гэта не проста словы, менавіта яны служаць асновай для пабудовы моцнай сям'і, выхавання шчаслівых дзяцей і фарміравання здаровага грамадства. Семья – это семья полная, где есть отец, мать, где есть дети. Об этом не раз говорил наш президент Республики Беларусь, о том, что те веяния, которые приходят к нам с Запада, они для нас неприемлемы, потому что мы должны чтить традиции, мы должны чтить историю нашего государства. Тэматыка здаровых сямейных адносін вельмі важна, асабліва зараз, як для маладога пакалення, так і для людзей, якія ўжо ў шлюбе. Тэлерадыёкампанія «Гомель» — пераможца творчага конкурсу Міністэрства ўнутраных спраў Рэспублікі Беларусь. У зале перамогі Беларускага дзяржаўнага музея гісторыі Вялікай айчыннай вайны адбылася урачыстая цырымонія ўшаноўвання лаўрэатаў двух конкурсаў міліцэйскага ведомства. На разгляд журы было прадстаўлена больш за 200 журналісцкіх заявак і амаль 500 ад фота і відэамайстроў. Вышэйшую адзнаку ад Міністэрства ўнутраных спраў атрымалі праекты тэлерадыёкампаніі «Гомель»: «Чорнае і белае меркаванне», «Няпростая гісторыя», «Бландынка ў законе», «105 гадоў на варце правапарадку». Ганаровая ўзнагарода была ўручана галоўнаму рэжысёру тэлерадыёкампаніі Наталі Ганчарэвіч. У Гомелі праходзіць 11-ы адкрыты міжнародны турнір па інтэлектуальных гульнях «Фавор». Праверыць свае веды ў галіне праваслаўнай культуры прыехала больш за 70 школьнікаў з Беларусі і Расіі. Юрый Сіні прыехаў у Гомель з Бранску. Асноўная мэта — пашырыць свой кругагляд. Хлопец упэўнены, сустрэча з аднадумцамі — добрая для гэтага магчымасць. Занимаюсь я изучением православной культуры где-то около 4-5 лет. Мы встречаемся с ребятами в Брянском просветительском центре Олега Брянского, который находится на территории Брянского Свято-Троицкого кафедрального собора. Я считаю себя православным христианином, и каждый православный христианин обязан знать свою религию, должен знать, что он исповедует, кому поклоняется. Турнір «Фавор» гэта не толькі інтэлектуальнае спаборніцтва, але і магчымасць для школьнікаў пашырыць свае гарызонты, пазнаёміцца з багатай спадчынай праваслаўя. Сёлета асноўная тэматыка турніру — 80-годдзя вялікай перамогі, памяць і духоўны вопыт пакаленняў. Знания по истории церкви, библейские знания, они дают возможность ребятам увидеть немножко мир по-другому, узнать историю своих предков, своих мест, где они живут, узнать историю Беларуси, православную историю, которой мы гордимся с вами, потому что у нас много очень и святых, и святынь. Падчас турніру школьнікі не толькі правераць сваю эрудыцыю, але і атрымаюць новыя веды ад вядучых экспертаў у галіне рэлігіі і гісторыі. Пераможцы атрымаюць памятныя прызы і сертыфікаты, а ўсе ўдзельнікі — каштоўны вопыт і новыя веды. Падвядзенне вынікаў адбудзецца 16 мая. На Гомельшчыне завяршаецца спецыяльная аперацыя «Нераст». За час яе правядзення на вадаёмах Гомельшчыны затрыманы каля 60 браканьераў. Максімальна прадугледжаны штраф за незаконную лоўлю рыбы складае 30 базавых велічынь. Хоць у асобных выпадках прадугледжана і крымінальная адказнасць. Сёння ў рэйд супрацоўнікамі інспекцыі аховы жывёльнага і расліннага свету накіраваліся нашы карэспандэнты. Гэты час для супрацоўнікаў інспекцыі аховы жывёльнага і расліннага свету асабліва напружаны. З 20 сакавіка ў Беларусі абвешчана забарона на лоўлю рыбы. Выключэнне на адзін кручок і толькі з берага. А пытанне рыбакоў сведчыць: аб нерасце ведаюць усе, але жаданне парушыць забарону ў асобных жыхароў вобласці ўсё ж такі ўзнікае. За время проведения специальной операции «Нерест» в Гомельской области выявлено более 57 нарушений правил любительского рыболовства, в том числе два нарушения с признаками уголовно наказуемого деяния. Изъято более 400 запрещенных орудий рыболовства. Как правило, это сети общей длиной более 15 километров. Гамяльчаніна Вадзіма інспектары сустракаюць на Сожы. Заўзятым браканьерам яго назваць нельга. Кажа, што сеткай карыстаецца рэдка. Звычайна яна захоўваецца на дачы. Хоць за сам факт яе наяўнасці таксама прадугледжана адміністрацыйная адказнасць. Дарэчы, штраф за незаконную лоўлю рыбы складае ад 10 до 30 базавых велічынь. Плюс кампенсацыя шкоды, нанесенай прыродзе. Кто-то сам делает сети. У меня осталось от деда. Решил вот попробовать поймать что-нибудь. О запрете знал, что сейчас нерест идет. Ну, так вышло. Атрыманы улоў браканьеры звычайна пакідаюць сабе. Іншыя рэалізуюць яго знаёмым. Прычым карыстаюцца парушальнікі не толькі сеткамі. Некаторыя спосабы здабычы інакш як варварскімі назваць нельга. Разные есть нарушители, есть, которые занимаются незаконной добычей рыбы запрещенной орудию, как сетью, такие есть запрещенные орудия, как жаки, нереты. Вот. Ну, а также еще, как у нас показывает практика последняя, у нас есть такие нарушители, это как живодеры, мы их называем по-простому. Это которые люди барят рыбу за любые части тела. Аперацыя «Нераст» працягнецца да 18 мая уключна. З 19 забарона на лоўлю будзе знятая. Дарэчы, у вадаёмах Беларусі жывуць больш як 60 відаў рыбы. Алег Сенцюроў, Ганна Кустачова, Валерый Гапанько. Тэлерадыёкампанія «Гомель». Забяспечыць жывёлам якасныя умовы пражывання, зберагчы класнасць малака і пагалоўя. Менавіта такія задачы стаяць перад аграпрамысловым сектарам. Здавалася б, акцэнты расстаўлены, але пракуратура працягвае фіксаваць парушэнні ў сельгасблоку. У полі зроку сёння умовы ўтрымання жывёлы. Ці ўсё на справе так гладка, як на паперы? Аб малочных рэках з кіслымі берагамі раскажа Тацяна Піменёнкава. Якасць малака пачынаецца з фермы. Гіпотэза простая, ды толькі зразумелая далёка не для ўсіх. Пракуроры тут не ўпершыню, а таму з парога пытанні да адказных. А когда в последний раз у телят подстилочный материал менялся? Меняли вот несколько дней назад, переставляли домики, все субботу, наверное. Так а у хозяйства есть какие-то проблемы с наличием подстилочного материала? Нет, проблем нет. Ды толькі на справе відаць іншае. Гэтая гаспадарка ў Лоеўскім раёне сёння перажывае далёка не лепшы перыяд. Кіраўніка знялі, плануецца рэарганізацыя прадпрыемства, але гэта не дае права працаваць, спусціўшы рукавы. Пол когда будете чинить? Это же привязанное содержание. Так у вас сейчас самое благоприятное, скажем так, время для того, чтобы починить пол. На другім аб'екце пытанняў не менш. Тут на бяспрывязным утрыманні знаходзіцца 560 галоў буйной рагатай жывёлы, плюс месца для цялят да 3 месяцаў, а таксама на дарошчванне. Менавіта па гэтай прычыне на ферме павінен быць паўнацэнны банк малозіва. Але. Сколько у вас в среднем приплод в месяц получается? В том месяце было 17. 17 голов. 17 В этом голов. 2. Ребенку нужно выпоить сколько молочного? 10%. 10%, ну. Это литр 70. В среднем там, ну, будем брать 17-20 килограмм селедок. Этого же явно не хватит даже для одной выпоить. На сегодняшний день в данном хозяйстве две молочно-товарные фермы. Если на сегодняшний момент на данной ферме расселилось только две головы, запас молочного есть, но его недостаточно, замороженного. На второй ферме идут массовые сегодня расселы, будет оперативно переброшено с фермы молочно-товарной деревни Димарки на доильно-молочный блок Новокузнечная. Увага і да ветпрэпаратаў. З наяўнасцю вакцыны і антыбіётыкаў праблем няма. Але гэта толькі вяршыня айсберга. У наглядных органаў пытанні да пастэрылізатара, а калі дакладней, яго адсутнасці. Здесь только одна текущая проблема, которую нужно быстро устранить. Это отсутствие или молочного такси, или пастеризатора, который должен быть в обязательном наличии на одной ферме, чтобы пастеризовать то же самое молоко. Непастеризованное молоко несет в себе очень много болезней, заболеваний, которые в дальнейшем на молодняке могут отразиться в форме различных заболеваний. То же самое диспепсии, гастроэнтеритов, и в дальнейшем перетекающим последствиям в конечной стадии это падеж. Парушэнне далёка не з першых. Прадпісанне ад пракуратуры справа рэгулярная, але работа над памылкамі ідзе нялёгка. Адсюль і несуцяшальныя лічбы. В сравнении с предыдущим годом в КСУП совхоз «Заря» падеж увеличился. Однако стоит отметить, что по району показатель падежа в целом значительно уменьшился. Основными причинами вместе с тем падежа являются несоблюдение технологий кормления и содержания крупнорогатого скота. Так, к примеру, в КСУП совхоз «Заря» периодически выявляются факты отсутствия молозива, что влияет на формирование иммунитета молодняка, а также занавоженность животноводческих помещений и выгульных площадок. І тут ужо не пра палаяцца і навучыць жыццю на коні якасць малочнай прадукцыі, якая павінна дайсці да пакупніка. А захаванне буйной рагатай жывёлы гэта эканамічныя паказчыкі рэгіёна. По итогам 4 месяцев текущего года в сравнении с аналогичным периодом прошлого года падеж скота в регионе возрос на 9,9%. В подавляющем большинстве причинами такого положения дел являются нарушения, связанные с ненадлежащим содержанием и кормлением как взрослого поголовья скота, так и его молодняка, что обусловлено элементарной бесхозяйственностью, бесконтрольностью рабочих процессов, низкой квалифицированностью кадров во его выращивании, а также недостатком рабочих кадров. Лёс кожнай фермы ў руках яе кіраўнікоў, а сапраўдная гарантыя якасці гэта культура вытворчасці, якая прывіваецца на ферме з самага пачатку. Гэта калі парадак і бяспека становяцца не проста фармальнасцю, а часткай штодзённай працы кожнага супрацоўніка. Калі чысціня ў кароўніку гэтак жа важная, як і смак малака. Тацяна Піменёнкава, Уладзіслаў Казлоў, тэлерадыёкампанія «Гомель». 19 мая член Постоянной комиссии Совета Республики по законодательству и державным будаўніцтве Ксения Панцюхова правядзе прыём грамадзян и прамую телефонную линию у Рэчыцкім районным выканаўчым камітэце. С 13:30 задаць пытанне сенатору можна падчас асабістага прыёму грамадзян по адрасе горад Рэчыца, плошча Кастрычніка, дом 6. Папярэдні запіс будзе ажыццяўляцца 16 мая па тэлефоне ў Рэчыцы 36703. У 14:30 пачнецца прамая тэлефонная лінія. Звонки будут прымацца по телефоне у Рэчыцы 9 17 10. І напрыканцы выпуска пра надвор'е. У бліжэйшыя суткі на Гомельшчыне воблачна. Часам дажджы, удзень месцамі навальніцы. Вецер паўднёвы 4,9 метраў за секунду. Пры навальніцах парывы да 14 метраў за секунду. Тэмпература паветра ноччу ад 5 до 10 са знакам плюс. Днём до 12 градусаў вышэй за 0. Месцамі да плюс 15. Гэтыя і іншыя навіны вы можете знайсці ў нашым тэлеграм-канале, а таксама на сайце ў інтэрнэце па адрасе tvrgomel.by. На гэтым выпуск завершаны. У студыі для вас працавала Ганна Кустачова. Усяго добрага і да сустрэчы ў эфіры. Эфир телеканала «Беларусь-4» продолжает де-факто. В студии Ирина Гладченко. Здравствуйте. Скрупулезность эксперта позволила оперативно установить личность погибшего. В Кормянском районе зимой в лесном массиве вблизи деревни Сапожки на болотистом участке было обнаружено мумифицированное тело человека. По листу растения, прилипшему к руке человека, удалось установить отпечаток пальца гражданина, пропавшего значительное время назад. Вывод о принадлежности следа подтвержден результатами судебной дактилоскопической экспертизы. В Добрушском районе бригадир молочно-товарной фермы совершил служебный подлог. Мужчина, выполняя незаконное указание руководителя, обеспечил составление и подписание уполномоченными лицами и им самим заведомо ложных официальных документов. Обвиняемый был сокрыт от статистического учета падеж не менее 122 голов крупного рогатого скота. По данному факту возбуждено уголовное дело. Гомельчанин занимался незаконной заготовкой лома металлов. Найденное было обнаружено в его дворе и в хозяйственных постройках. Лом металлов изъят и передан на ответственное хранение предприятия. В отношении горожанина составлен административный протокол за незаконную предпринимательскую деятельность. В Рогачеве по улице Ленина произошло возгорание в квартире. На момент прибытия спасателей собственница жилья находилась на лестничной клетке. С отравлением продуктами горения женщину госпитализировали. Работники МЧС из вышерасположенной квартиры спасли 3 человек, из них 2 детей. В результате пожара повреждено имущество в жилой комнате, закопчены стены и потолок в квартире. Рассматриваемая версия причины пожара – неосторожное обращение с огнем при курении. Уважаемые зрители, соблюдайте правила пожарной безопасности. Исключите курение в постели. Установите в каждой жилой комнате автономный пожарный извещатель, который вовремя предупредит о возникновении пожара. Не обошлось без пожара и в Жлобинском районе. В агрогородке Папоротное загорелся жилой дом. В результате уничтожена кровля и потолочное перекрытие строения, а также хозяйственная постройка. Вероятная причина возгорания – нарушение правил эксплуатации печей, теплогенерирующих агрегатов и устройств. На этом выпуск завершен. Оставайтесь с нами и берегите себя. Я Ирина Гладченко. Благодарю за внимание. Женская футбольная команда «Гомель» в гостевом матче проиграла минскому АБФФ WU-19. Игру обе команды начали бодро. Уже на второй минуте наша Баркова забросила мяч соперникам. 1-0 в пользу «Гомеля». Ответ от соперниц долго ждать не пришлось. 1-1 на 14-й минуте матча. Далее гомельчанки больше не смогли вывести игру в свою пользу. Итоговый счет игры 3-1 в пользу АБФФ WU-19. Белоруска Мария Азарова остановилась в шаге от пьедестала на чемпионате Европы по карате 2025 года, который проходит в столице Армении Ереване. На старте турнира Азарова победила гречанку Лидию Ксену. В 1/8 финала прошла Эшли Кокиай из Нидерландов, после чего в четвертьфинале уступила украинке Александре Шалоховой. В утешительной сетке Мария одолела Нину Раджинович из Швейцарии, но в поединке за бронзу белоруска проиграла представительнице из Германии, став тем самым пятой. Таким образом, представители нашей команды остались без наград чемпионата Европы. Футболисты юношеской сборной Беларуси Ю-17 успешно начали выступление в квалификации первенства Европы. В первом поединке группы 2 белорусы разгромили армянских сверстников со счетом 4-0. Голевой дубль оформил Андрей Луцкович. По разу отличились Никита Колесникович и Анатолий Ясточкин. Во втором туре 15 мая подопечные Павла Евсеенко встретятся с командой Сан-Марино, а 18 мая завершат турнир игрой с хозяевами – футболистами Боснии и Герцеговины. На турнире категории ВТА 1000 в Риме с призовым фондом 6 миллионов евро определяются последние участницы полуфинальной стадии. Первая ракетка планеты, белоруска Арина Соболенко, в заключительном четвертьфинале встретилась с олимпийской чемпионкой китайской теннисисткой Чжэнь Циньвэнь, 8-й номер рейтинга ВТА. На профессиональных турнирах они встречались между собой 6 раз, и белоруска неизменно побеждала. В случае выигрыша у китаянки Соболенко сыграет в полуфинале с победительницей встречи между американкой Кори Гауф и россиянкой Мирой Андреевой.